Вітаем вас, шаноўныя сябры нашай дзіцячай бібліятэкі. Прапануем вашай увазе кнігу Геннадзя Аўласенка «Як зрабіць з мухі слана». У зборнік увайшлі даволі незвычайныя казкі. Яны хоць і не вершаваныя, але маюць рыфму, таму вельмі лёгка чытаюцца і нават запамінаюцца. Лёг я ў ложак, ну а ў зале тата з мамай размаўлялі аб сваіх дарослых справах. Мне ж такое не цікава, а яны ўсё вырашаюць, галасы ўсё павышаюць, то прысядуць, то паходзяць, не даюць заснуць, ды і годзе, вельмі ж тонкая сцяна. З мухі робіш ты слана, тата маму папракнуў. Тут нарэшце я заснуў. Я заснуў, і вось мне сніцца, быццам мама чараўніца, і такое вытварае, простых мух ператварае ў сланоў і ў вепрукоў, і ў жырафаў, і ў ваўкоў. Мух я хутка налавіў, потым маму папрасіў, каб зрабіла мне сяброў з жаркай Афрыкі звяроў. Якіх сяброў начаравала мама, а таксама якія прыгоды іх чакалі, вы даведаецеся, калі прачытаеце казку «Як зрабіць з мухі слана». У зборнік увайшлі больш 10 казак-рыфмаванак, якія будуць цікавы не толькі дзецям, але спадабаюцца і дарослым. А яскравыя ілюстрацыі дапамогуць перанесціся ў казачны свет і вандраваць разам з героямі кнігі, якія чакаюць вас у нашай бібліятэцы.